ўсёй сваёй красе. Не прыгажуся, не прасі, усюль акулы і васі, паволі п'янае, паволі п'янае. Паволі п'янае, паволі п'янае. Розныя бываюць і ваны на нашы мягкія астравы. Бывае, ці ж такі адстраляе, руіны матам размаўляюць. Паволі п'янае, паволі п'янае. Паволі п'янае, паволі п'янае. Шчыра вітаю, гаспадарства! Нашы рыбалоўныя вандроўкі працягваюцца. І вось вырашыў я, так бы мовіць, унесці разнастайнасць у свае відэо, бо і так шмат часу я прабавіў на малых рэчках і Нёмане, ну, карацей, на рэчках. Усё лета, а дагэтуль яшчэ 2 месяца вясны. Карацей, гэтым разам выбраўся на вадаём, на штучны вадаём, а дакладна на вадасховішча Лашанскае, ці Лоша. Яшчэ яго называюць па назве бліжэйшай да яго самай буйной вёскі. Ну што, выбраў кропку, буду рабіць першы закід. Гэты вадаём для мяне адносна новы. Спінінгам я тут амаль што не лавіў. Аднойчы толькі з жонкай у невялікай выведцы мы тут пабывалі. Але быў я тут узімку, прычым не адзін раз. Нават калісьці удзельнічаў у спаборніцтвах па лоўлі на зімовую мармышку і перамагаў. Калісьці мы тут выйгралі такі фестываль пад назвай «Беларуская уха» сваёй камандай Psalma Billfishing. Ой, давно гэта было, мо у 2006 годзе. З маіх тут зімовых рыбалак і выведак засталіся у мяне кропкі у турыстычным маім старенькім навігатары. Уключыў эхалот і направду аказалася, што я знаходжуся на затопленым русле рэчкі. Дарэчы, вось я сказаў, што назва вадасховішча Лашанскае паходзіць ад назвы вёскі Лоша. Калісьці гэта было мястэчка, прычым такое досыць старадаўняе, вядомае з 1565 году. Дык вось, а створана вадасховішча на рэчцы Лошы. Вёска названа па назве рэчкі. І гэта, сябры, тая самая Лоша, якая разам з другой
речкой Вусой утварая Нёман. То бок я недалеко от Нёмана тут отъехал. Але ж вы бачите, какие тут обшары и простяги. Великий досить водоем среднего померу водосховища. Площа його каля 3,5 квадратних кілометрів. Почав я свою спінінгову вивідку з вірчалки, бо гэта, так би мовити, така хуткая принада. Атрымліваецца робить проводки с великой хуткостью и так досить динамично обловлювати ту ділянку, якую обрав. Каб висвітлити, ці ёсць тут активний драпежник, але, мабуть, тут активного нема. Зараз паспрабую яшчэ чым-небудзь іншым тут пакідаць и буду рухаться далей. О, а рыба была подо мною. У холера. Его некий, корчик. Він завпсти не хоче. Включив я свой эхолот старенький. Звичайно, ён тут во мене мацуецца на борте. Але я на этой лодце давно не плавал и забылся, что у меня там нема чым замацаваць. Він эхолот. Тому его пакуль каля аккумулятора поставил. И вот зараз зновку выйду на речище. Пройдуся по йому. И еще где-нибудь постою. Покидаю его. Бачите, сколько рыбы показывая. Старый мой холотик. Во, уже тут погрызений мишами. Ніяк я його не занес у хату. Знайшли його миші. Мабуть, руки пахли рибою. І гэты пах застався на кнопках. Ось іду по речищу. 2,8 було максимально метрів. Во, 2,9 уже показываю. Огуле ж по статистичних даних максимальная глибина 4,5 метра. Гэта я меркую уже ближей до дамбы. Во, пакуль я размаўляў, знайшоў ужо 3,5 метры. Ось гэта дакладна уже рэчышча Лошы. А во пайшоў такі и подъем, бровка. Ну ось тут и постою на глибині. Бачите, якая вода 25 градусов. Такая досить теплая для спиннинговой ловли. Надворье, конечно, не надто такое спиннинговое, бо досить теплое. И ветра, во, бачите, амаль что нема. Але добре для здымки. Нічого не замінає тут розповідати. І для вивідки водойома на електромоторчику. Покуль не зубе, давайте ще вам что-нибудь про водойом розповіду. Утворено водосховище у 68 году на месте былых торфораспрацовок. А головне ж не сказав, що довгий час Лашанское водосховище было так званым платником, его арендовали. У гэтым годзе оно стало вольным, и это одна з причин, чому менавіта сюды я приехал. А другая причина у тым, что хотел я паспрабаваць половить тут окуня, бо ведаю, что есть добрый великий окунь. Менавіта я асабліва великих не ловил, але знайомым траплялись. Включаю 5-ю передачу и рухаюся на заход до заходнего берега.
Ну раз пакуль не дзяўбе, то выведу і павывучаю, пакуль і вадаём. Гэта таксама трэба рабіць, каб у наступны раз ужо больш-менш нешта ведаць. Вось бачна, дарэчы, што непапулярны зараз час у спінінгістаў на гэтым вадаёме, бо усяго 2 лодкі я пабачыў. Сябры, нешта ў мяне дзёбнула. Эх, думаў, нешта дзёбнула, а гэта расліннасць. Ай. А так ужо спадзяваўся, што цягну акуня. Сеў я, сябры, падсілкавацца, паглядзеў на свой вось такі немудрагелісты паядунак, хлеб, сала, гародніна, і прыгадаўся мне такі цікавы факт пра гэтыя мясціны. Шукаў я перед гэтай рыбалоўляй якіясьці цікавосткі пра вёску Лоша, і такога асаблівага нічога мне не трапілася. Аднак зацікавіў факт пра вёску Баравыя, якая таксама месціцца на беразе гэтага лашанскага вадасховішча. Вунь якраз па праваму берагу і размешчана гэтая вёска. Дык вось, у ёй нарадзіўся такі досыць знакаміты у Беларусі мастак Іван Александрович Салавей, мастак-жывапісец. Шмат яго карцін прысвечана калгаснаму жыццю, вёсцы. Ёсць пейзажы Уздзеншчыны, дзе знаходзіцца вёска і вадасховішча. Здаецца, я пра гэта яшчэ не сказаў. У Уздзенскім раёне зараз я рыбалю. Аднак мяне зацікавілі 2 карціны з аднолькавай назвай «Беларускі сняданак». Выяву адной з карцін я яшчэ не знайшоў, а другую знайшоў. І там якраз такі намаляваны хлеб і сала. Вось такі немудрагелісты беларускі сняданак. Ну, а зараз яшчэ з'ем пару скрылёчкаў сала. Якраз тут крыху, бачыце, змянілася надвор'е. Задзьмуў ветер, ну як задзьмуў, стаў крышачку больше, прычым паўночны. І схавалася сонца за такімі аблочкамі, булачкамі. Мо штосьці зменіцца і у настроі драпежніка. Трэба спрабаваць, а што рабіць? Назваўся вударом, дык вудзі. А мы не злобныя дачкі і павінны сны. Мы разам правім гэты плод, на праўду ды наадварот. Паволі п'янае, паволі п'янае. Паволі п'янае, паволі п'янае. Ну во, гэта ўжо, здаецца, не расліннасць. Зараз мы паглядзім, хто там. Нешта ўжо не упіраецца. Блин, слухайце. Некая тут недарэчнасць. Быў акунь у мяне, хай невялікі, але дзёбнуў. Але пакуль дацягнуў яго, дык ён і сышоў. Эх, уцёк адзіны пакуль акунёк. Чаму я ўсё ж такі спадзяюся на акуня? Вядома, што вадаём ад вадаёма адрозніваецца, але быў у мяне станоўчы такі досвед з
спінінгової ловлі окуня, менавіта у спякоту летнюю. Поглядим, ёсць у мяне яшчэ планы летом наведаць пару водосховищ. Может там и что атрымаецца цікавае. Ну, прынамсі, распавяду вам про новыя вадаёмы. Вырашыў все ж таки пахадзіць зноўку по былому рэчышчу ракі Лошы. Вось, я глядзеў па старых мапах. Вось, яна тут такая павілястая была, шмат петляла, таму павінен быць цікавы рэльеф. Ну тут уже зловлю не зловлю, але наб'ю сабе кропак на будучыню і буду потым спрабаваць у тым ліку узімку, бо на броўках колішняга рэчышча затопленых рэчак бывае, атрымліваецца добра узімку акуня палавіць, бо, як правіла, гэтыя броўкі такія цвёрдыя, ось, а з ракушкай і туды акунь часцяком выходзіць. Ну што, сябры, як вы, не засумавалі? А я вось трышачку неяк і прымаркоціўся без вясёлых дзяўбуноў, як кажа мой сябар з Івьюшчыны. Сярожа, прывітанне. А давайте разом падымем настрой вершаванымі радкамі. Аўтар гэтых пазітыўных радкоў Віктор Гардзей. Над лугам, над гладдзю азёрнай туман з першым прысмеркам лёг. Мне хораша сёння і зорна, і хочацца жыць без трывог. Слабее паўдзённая спёка, турбот, летуценняў, задум. І чуецца дзесьці далёка дажджу навальнічнага шум. Дрейфаваў я, сябры, уздоўж рэчышча з уключаным рэхалотам. Раз-пораз туды паглядаў і убачыў цікавыя карашкі. Адна тырчала, потым другая карчашка, і каля іх стаяла рыба. О, кінуў зараз якар, адзін дзяўбун ужо атрымаў. Ну, пакуль усё. Ну што, шаноўнае гаспадарства, надышоў час развітвацца. Дзякую, што даглядзелі. Спадзяюся, было цікава. Прынамсі, добра паспілкаваліся. Дарэчы, хацеў сказаць у пачатку і забыўся. Хацеў я выказаць падзяку тым, хто прыйшоў 30 ліпеня у новую менскую краму Салма, і мы сустрэліся, так бы мовіць, ужо не по інтэрнету, а вжывую. Спадзяюся таксама, што дапамог выбраць добрыя снасці, прынады. Ну, у каго не атрымліваецца трапіць у краму Салма Беларусь, бо усе яны размешчаны ў Менску,
то, калі ласка, карыстайцеся інтэрнэт-крамай Псалмабай, тым больш, што па промакоду Валер заўсёды будзе зніжка на увесь асартымент тавару. Ну а тым, хто увогуле не ў Беларусі, маё шчырае асабістае прывітанне. Дзякую вам вялікі таксама за падтрымку. Ну і да новых сустрэч, сябры. Ледь не забыўся. А вершык. Тым больш, што ён так добра падыходзіць да вось гэтых умоў, у якіх сёння прыйшлося рыбаліць, ну і крышачку, можна сказаць, павандраваць. Паўлюк трус. Маўчала возера ў тумане, ды вербы плакалі ў цішы. На дне сінеючыя твані лілеі вецер варушыў. Яны гайдаліся паволі, гайдалі цёмную глыбінь. Быў полі стромкія таполі, гайдаюць стан пад ветравінь. А там, над морам аксаміту, каціўся песень пераліў, журбою ночы апавіты, драмалі ў шэрані палі. І ў тоне песень жыватворчых я чуў разгульнае жыццё. Аб ім у лузе апаўночы шумела ў беразе трысцё.